По чэмпіянату свету камандаў Ю-20. Ваш каментатар Павел Баранаў, і нагадаем, што гэтыя сустрэчы, гэты турнір прымае Польшча, таму мы зноў у Любліне. Група С, Нарвегія супраць Гандураса. Канешне, прадказаць па гэтай фінальнай частцы чэмпіянату свету. Брыгада арбітраў Сінгапура Мухаммед Бен Джахары, гэта рэферы, яго асістэнты Роні Мінкіар, Ханан Бен Абдуль. Сістэма ВАР, іспанец Хуан Марти. Ну, дастаткова сказаць, што мяча. Так што ў гэтай сітуацыі, ў гэтым квартэце інтрыга даволі кволая. Ну, з іншага боку, я скажу, што адсутнасць вось такой адказнасці за вынік, яна, зразумела, можа вызваліць. Ну, умеюць выкарыстоўваць і флангі у тым ліку, ну, не былі б нарвежцы паслядоўнікамі брытанскага футбола. Яны могуць гэтымі хібамі скарыстацца. Крысцянсен падключае капітана Леа Асцігарда. Мы бачым, што нарвежцы стараюцца гуляць высока. Няма становішча па-за гульнёй. Хаўе, і мяч у сетцы. Зрабіў перадачу на Эрлінга Халанда. Вось пра што я вам толькі што казаў. Непасрэдна ў цэнтры абароны зборнай Гандураса. Літаральна вось напрашвалася ж перадача Хаўгі, аднак абаронцы гандураскай каманды не прачыталі сітуацыю. Ну, здаецца, ўсё ж у становішчы па-за гульнёй ён не быў. Антунес ніяк не перашкодзіў. Як, зрэшты, капітан зборнай Гондураса Уэслі Декас. Ну, вельмі ўжо простая камбінацыя. Дастаткова было Эрліку Халанду ўжо з блізкай адлегласці перайграць Гарсію. І такім чынам форвард Red Bull Зальцбург, адзін унутраны чэмпіянат, забівае свой першы мяч на гэтым турніры. Дагэтуль голам адзначыўся толькі Боркі. Я ўзгадаю, калі зборная, ну і скандынавы гэта і робяць. І вось якраз ужо дубль у выкананні Халанда. Эрлінг раззабіваўся. Ну а што? Зноў ж такі, яму даюць як пас прашпект прайсціся якраз непасрэдна блізка да вось гэтага футбольнага пятачка, побач са штрафной плошчай. І супраць зборнай Уругвая не ўдалося яму дапамагчы камандзе з новазеландцамі. Ну а тут такое ўражанне, не настроіліся як след на гэту гульню футбалісты Гондураса, і апорны паўабаронцы зборнай Норвегіі над камандай Гондураса перамога і даволі да варам, да сістэмы відэапрагляду наконт становішча па-за гульнёй, перадача Енса Хаўге. Ну, з таго, што мы з вами бачылі, мне здаецца, што Халанд усё ж знаходзіўся у нармалёвым становішчы. Усіх, а вось гэты эпізод, магчыма, з яго боку штуршок. Ну, штуршок меў месца. Калі ўжо так ацэньваць, не паслал адменіць. Так што ўсё, лік застаўся 1-0 на карысць зборнай Нарвегіі. Халанд парушыў правілы. Я ўзгадаю, што у свае часы быў гульцом, праўда, толькі другога эшалона гандураскага футбола, ну а потым перайшоў якраз у трэнерскую ролю. Узяў яе на сябе. Большую частку свайго якраз трэнерскага жыцця прысвяціў з маладзёжнымі зборнымі, юнацкімі зборнымі сваёй краіны. Ён быў на чале нацыянальных камандаў Ю-20гадовых. І, дарэчы, зусім нядаўна прыняў абавязкі настаўніка старэйшай каманды, старэйшай зборнай. Ну, скажем, мяч за нарвежцамі, поле за імі таксама. Ну і непасрэдна вядзенне ўлікаў. Усё лагічна. Мяч пераводзіцца ў штрафную, граецца са сваімі Джахары. Ну, трэба прызначаць пенальці. Хасе Гарсія. Выскоквае Фредериксон і Астігард пасуе на Лунда. На гэты конт. Боркіет. Тобиас. Классная передача на Халанда, и Халанд пробивает таки Хосе Гарсия, так что не тады, так зараз. Оформляе дубль Эрлинг Халанд, а я б тут адзначыў просто Эрлинг Халанд. Зусім нядаўна ягоны гол быў адменены за парушэнне правілаў з боку самога Эрлінга. Ну а зараз пусці хвілін не прайшло, а дубль ёсць. Крок назад яшчэ зрабіў Халанд, каб не апынуцца ў становішчы па-за гульнёй. Малайчына, Боркіет. І 20 центов. Тобіас Боркіет са Стабекам. Сам-то ён паўабаронца, а па гэтай сістэме, у гэтай камандзе ён дзейнічае на пазіцыі цэнтральнага дэфа побач з Леа Асцігардам, прадэманстраваў, што яго ўсё ў парадку з вельмі важным аспектам гулянскага футболу Скандынавіі, бо ў першую чаргу футбол Англіі. Ну і тут пацярпеў Асцігард. Жоўтая картка, і плюс да таго яшчэ капітану зборнай Нарвегіі вельмі балюча. Жак Жан Баптист вось так каціўся пад мяч і прайшоўся 16. Ну, мы можем, конечно, узгадаць там удар здалёк у выкананні Херсона Чавеса. І зрэшты ўсё. Смела ідзе наперад Хасе Гарсія, атрымаў па руцэ, здаецца, ці нават па твары ад Халанда. Ну, Эрлінг вызначаецца фактурай, ну, будзем нават лічыць тры зборнай Гондураса. І Халанд таксама ўсё рабіў правільна, пракідываў мяч сабе на ход, каб абысці галкі па твары. Зараз будуць аказваць дапамогу, прычым звяртаю вашу увагу, што бацька юнацкага маладзёжнага футболу зборнай Гондураса. Халанд мае магчымасць, зарабіўшы гэты самы пенальці, аформіць хет-трык. Ну і традыцыйна рэферы Бенджа Хары папярэджвае Хасе Гарсію, каб ён не рухаўся. Тут яму яшчэ губу разбіў Халанд. І форвард Red Bull Зальцбург аўстрыйскага рыхтуецца забіць свой трэці мяч. У яго атрымліваецца гэтае зрабіць, невялічкая паўза. І у выніку развёў галкіпера і мяч па розныя вуглы. Ну а што? 36 хвіліна. Ну, я так мяркую, што Джахары можа дадаць з уліку вось гэтай працяглай паўзы хвіліны яшчэ 3-4 да першага тайму. Эрлінг Халанд афармляе хет-трык. Вось так. За літаральна 30 хвілін ён забіў болей, чым за два папярэднія матчы. Ну і ўвогуле тое, што датычыцца зборнай Нарвегіі, зараз ён забіў удвая болей сам, чым агульная колькасць гэтых галоў. Нарвежскіх менавіта. 4-0. Хет-трык Эрлінга, 7, 20, зараз рэалізацыя пенальці на 36-й. Или нейкім чынам там арганізаваць контратаку, дзейнічаць более агрэсіўна. А так пакуль, ну вось, жоўтая картка, гэта як мінімум. На Эверсона Лопеса яўна, скажем так, неспартыўныя паводзіны. Бен Джахары пакуль толькі вусна папярэджвае таго і іншага, хаця, на мой погляд, неспартыўна гуляў шосты нумар, і Джахары павінен папярэдзіць. Ну, пра гэта і кажа яму Эрлінг Халанд у сваіх квартэтах. Ну, у нашых сапернікаў сёння, у удзельніках гэтай сустрэчы, шансы ледзьве не найменшыя. Будуць толькі тры ачкі. Халанд з адскокам на Хауге. Йенс мяч утрымлівае, пераводзіць у самы цэнтр і трапляе мяч у сетку пад перакладзіну нават. Акрамя Red Bull Зальцбург. Перадача Хауге. Усё правильно тут зрабіў Халанд. Час губляць не стаў, ды і зрэшты удар у яго атрымаўся як след. Такая гармата з левай. Не даў мячу апусціцца як след на газон. Той зборнай Нарвегіі ў вароты каманды Гондураса і непасрэдна свой чацвёрты. 43-я хвіліна, вы ведаеце, я магу, конечно, памыляцца, але насамрэч, мне здаецца, у фінальных частках 5-0. Пожар у зборнай Гондураса. Ну, і тут парушэнне правілаў у атацы. Аравіі 4-3, 5-2 была перамога каманды Аргенціны над зборнай. І вы ведаеце, што? Я ўпэўнены, што нарвежцы не страцілі жаданне атакаваць і забіваць. Ось як зараз. Перадача ў штрафную плошчу, яшчэ далей. Холанд! Пяты гол! Пяты гол Эрлінга Холанда. Покер. Ну і забітыя мячы. У любым выпадку Холанд гатовы усталёўваць рэкорды. Зараз Холанд... Глядзім далей. Матч 22 галы. За Брюне не забіваў. Ну і зараз перадача на гэты раз Хауге яшчэ далей. Там трымае мяч Торствет. І наблізіўся ўжо вольныя вароты. Шосты гол. Так і ёсць. Хаця дагэтуль, заўважу, Эрлінг Холанд, ён не збіраўся там забіваць сам. Рабіў перадачу партнёру. Ну вось такія задачы дае каментатару нарвежскі форвард. Вось ужо пайшлі. Затрымаў мяч Торствет, ну, як стоячых, літаральна. Просто як дворовый футбол с вами назираем. Просто одна команда с суседнего, ну як сказать суседнего, где Гондурас, где Норвегия. Будем казать, клубник Веслесона, это другая замена Пола Йохансена. Атака сборной Норвегии 8-0. Рэкорд фінальнай часткі чэмпіянату свету. Зараз ужо Гарсія. Ну, калі не атрымліваецца па футбольнай частцы, вось ужо і Вілафранку спыняем. Вясёлая у нас может быть канцоўка. Наперадзе яшчэ 20 хвілін, все што заўгодна можа быць. Зборная Гондураса гуляе ў меншасці. Па лістом застацца. Холанд. Эрлінга сёння не спыніць у жаданні яшчэ болей забіць. Холанда рукамі ўжо Дэкас спыняе. Холанд спакойна сваімі доўгімі нагамі насцягае саперніка, не дае магчымасці таму як след размеркавацца. І ад Дарвіна мяч пайшоў за лінію варот. Ну а што, вярнуцца так да адпачынку, па-першае, па-другое, ўжо да Зальцбурга. Такога яшчэ ў яго кар'еры не было. Що маладога хлопца, я нагадаю, што Эрлінг нарадзіўся ў 2000 годзе. Яму зараз толькі 18, 19 споўніцца літаральна 21 ліпеня. Праз 2 месяцы. Есть такія ўжо паказчыкі, і вось зараз ён забівае! Забівае, гэта яго сёмы гол! Так што трэба, напэўна, карыстацца сеткай інтэрнэт. Як называць 8 мячоў, забітых Холанда? У бліжні вугал, вось так, спакойна. За 10 хвілін. Холанд. Фол супраць яго з боку Эліса Рываса. Мінулым летам, 1 ліпеня, вось гэтага збіення вікінгамі, каманда Гондураса, вось гэтыя маладыя футбалісты калектыва Карлоса Таборы, ну, не страціць любові да футбола. А гэта лёгка зрабіць. Эрлінг урываецца ў штрафную, б'е па воротах! Хо-хо-хо! Эрлінг Холанд! 11-ы гол у гэтым матчы і ягоны 8-ы мяч. Ну, вы ведаеце, Эрлінг, рудыя штаны. Ну, прыгажун, что тут скажешь. А вось так вікінгі. Норвегія, Гондурас. Вы ведаеце, мне здаецца, гэты матч, ён у нас ідзе ў паўторы, мы не паказваем гэтую гульню ў прамым эфіры. 11-0, ну, ён годны таго, каб, ну, усялякае бывае ў нашай эфірнай сетцы. 10-ы гол. Не ведаю. Ёсць яшчэ час. Вось як зараз Холанд! Ой, Хауге там яшчэ быў побач. Што ты робіш? Так, ідзем далей. 9-ы гол. Росаліс. Ну, зрабі ты пару крокаў наперад. Будзе ўстановішча па-за гульнёй той жа Холанд. З блізкай адлегласці. І пры гэтым аддаем належнае Эрлінгу. Ён рэалізуе свае шансы проста шыкоўна. Прымае мяч, б'е, уздымаючы яго. Дакладна. Ну, яўна зараз падключаецца. Йенс мяч утрымлівае. Холанд вольны, так і ёсць. Холанд б'е! Ух! Эх, блізкі быў да 10-го голу. Мы разумеем, як і заўзятары, і тыя ж самыя, хто мае дачыненне да неверагоднага 10-го голу ў адным матчы. Жыхары, гэта было неверагодна. Гэта быў бенефіс малодшага Холанда, старэйшых мы можам толькі павіншаваць. 9 галоў на рахунку Эрлінга, форварда норвежской сборной, форварда Red Bull Зальцбург, сборной Гондураса. Наши просто самые шчырыя спачуванні. Такога нікому не пажадаеш. Ну, а можна парадавацца за Холанда, за ўсю каманду Норвегії. Я яшчэ раз гэта казаў. Усе нарвежцы працавалі на Эрлінга. Ну што, тут хвіліну толькі будзеш пералічваць, як тое было. Эрлінг Холанд, 7-я хвіліна. Эрлінг Холанд, хвіліна 20-я. Але